Сейчас мы находимся в деревне Глыбов в парке Славы. Этот парк был заложен в 60-е годы, и курган насыпан в то же время. И парк, и курган находятся возле нашей школы, а сегодня у нас было открытие книги памяти. Девятиклассницы Даша Кострома и Лиза Глыбоўская признаются, с хваляваннем падчас адкрыцця ініцыятывы справіліся хутка. Роля экскурсаводаў па школьным музеі і даследчыкаў гісторыі роднага аграгарадка ім добра знаёмая. У Глыбаве з павагай ставяцца да спадчыны прадзедаў і натхняюцца іх мужнасцю. У каждого из нас в этом проекте была своя задача. И вот наша задача была проверить и собрать сведения, имена, фамилии людей, которые и заложены в основу этой книги. Здесь, конечно, представлены фамилии и имена, но в нашем школьном Глыбовском музее это фотографии, которые живут. Стэнд са старонкамі, на якіх у алфавітным парадку нанесены імёны мужных людзей, што ваявалі на фронтах Вялікай Айчыннай і ў партызанскіх атрадах, а пасля вайны адраджалі гаспадарку на тэрыторыі Глыбоўскага сельсавета, з'явіўся ў парку Славы ў выніку ўвасаблення ў жыццё праекта «Книга памяти». Вот Милоград. Дудинок Михаил Сидорович. Это мой дедушка по папиной линии. И он, и так же, как и отец и мать Наталья Ивановна, награждены орденом Красной Звезды. Дети этого узнать не могут. И вот книга памяти, если даже они раз в год там или с родителями, или с кем-то придут, откроют эту книгу, увидят своих прадеда, прадедушку, прабабушку, прапрабабушку, уже, понимаете, что-то отложится. Потому что мы говорим, должно сохраниться все то, что нам осталось от тех поколений. Цікава, што праект «Книга памяти» па сутнасці стаў лагічным працягам двух іншых, што былі рэалізаваны ў Глыбаве з моманту правядзення Гомельскай абласной асацыяцыі мясцовых саветаў дэпутатаў адкрытых конкурсаў. З 2022 года мясцовыя актывісты з жаданнем гучна заявіць пра славутасці сваёй старонкі прадстаўлялі прапановы на абласны ўзровень і перамагалі. Ужо некалькі год эколага-гістарычная сцежка да мілаградскага гарадзішча і маршрут памяці па дарогах Вялікай Айчыннай вайны карыстаюцца папулярнасцю ў турыстаў не толькі з Беларусі, але і замежжа. Самое главное, когда есть идея, есть инициатива, есть люди такие живые, которые именно хотят что-то интересное, единомышленники, воплотить, и есть государство, которое поддержит это все. Это тогда вообще замечательно. В книге памяти представлены все населенные пункты сельского совета, все 13. И фамилии вот этих участников Великой Отечественной войны, жителей и уроженцев нашего сельского совета в алфавитном порядке. На рэалізацыю ініцыятывы было накіравана больш за 3,5 тысячы рублёў. 10% ад сумы сабралі мясцовыя жыхары. Спонсары таксама праявілі актыўнасць. У рамках рэалізацыі праекта створаны і усталяваны стэнды з трывалага матэрыяла з інфармацыяй. Здавалася б, справа зроблена, але праца па захаванні гістарычнай спадчыны ў Глыбаве працягваецца. Алена Трацэнка, Ольга Канавалова, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель» з Рэчыцкага раёна.